Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Стадыён Яснае ТВ вітае вас у Гомлі на стадыёне Здюшар нумар 8, дзе ў матчы 4-го тура вышэйшай лігі чэмпіянату Беларусі па футболе паміж сабой згуляюць футбольны клуб Гомель і футбольны клуб Нёман з Гродна. Сімвалічна, што менавіта ў гэтым годзе вярнуўся футбольны клуб Гомель у эліту беларускага футбола, бо 110 год таму менавіта з гэтага славутага горада пачыналася гісторыя ўсяго нашага футбола. Менавіта ў чэмпіянаце Беларусі па футболе сярод каманд вышэйшай лігі. І, дарэчы, калі казаць пра чэмпіянаты, то ёсць цікава пачнем з гаспадароў поля футбольнага клуба Гомель. У браме футбольнага клуба Гомель сёння знаходзіцца Олег Кавалёў, нумар 87. У полі гуляюць нумар 4 Юрый Панця. І вось скончым потым са складамі. Першы небяспечны момант у Гомеля і забівае каманда, але Антон Лашук, рэферы з Мінска, пазначае парушэнне правіл і не залічаны гэты гол футбольнага клуба. Вось дастаткова небяспечная кропка для падачы са штрафнога. У футбольнага клуба Гомель можа быць небяспечны момант, але змог абаронца Гомель свой шлях на першынстве Савецкага Саюза у першым матчы. Потым дагаворым, вось зараз зноў небяспечны момант. Рандеву з Маліеўскім, стрэл, і вось гол! І вось гэты гол футбольнага клуба Гомель забіваецца па ўсіх правілах, забіваецца легальна. І выходзяць гаспадары наперад ужо на пачатку матча. Калі першы гол за парушэнне правіл быў скасаваны, то ў гэтым моменце выйшаў нападнік 1-1 з Артурам Маліеўскім і вельмі добра перакінуў папярэджанняў. І пакуль на першых хвілінах пабачылі мы дастатковую колькасць фалоў, але не пабачылі ніводнай жоўтай карткі, ніводнай самай краснай карткі. Вось дадаткова небяспечна, не трапляе па мячы Артур Маліеўскі, мог замыкаць Васькоў, але вось гэты выхад брамніка не дазволіў нападніку футбольнага клуба Гомель. Каманды вось толькі зараз Васіліў перахапляе мяч, закідвае наперад. Здаецца, памылка была у Кавалёва на выхадзе, але не змог патрапіць нападаючы футбольнага клуба. Вось вернемся мы да гісторыі гомельскага футбола. У чэмпіянаце СССР 23-го года, пра які я казаў, саступіла гомельская каманда камандзе Ярослаўля 1-2 у першым матчы. Вось зноў жа небяспека ад Гомеля, зноў жа стрэл па браме, гол ад Андрэя Салаўя, дубль мы бачым. Здаецца, згубіў пазіцыю Андрэй Васіліў, дастаткова высока гуляе гэты абаронца. За спіну яму пайшоў пас ад паўабаронцаў каманды гаспадара. І зноў жа Салавей выбягае на рандеву і дастаткова з вострага кута прабівае ён па браме і не пакідае ніякіх шансаў Артуру Маліеўскаму, які, дарэчы, рэалізаваў гэты 11-метровы і прынёс нічыю свайму клубу у нашым чэмпіянаце. Выйшлі на поле Юрый Козлоў, які апошні сезон праводзіў у складзе футбольнага клуба Слуцк, і Седрик Халіп Куаджа з Кот-д'Івуара ці берагу Слановай Косці, які апошні сезон правёў у 18-гадовы абаронец, і Антон Сучкоў, таксама абаронец і таксама 18-гадовы, але ўжо паўабаронец. І вось небяспека ад Нёмана, не трапляе мяч праз гэты мур ног брамніка, абаронцаў, атакуючых гульцоў. Усё ж такі ў браму Олега Кавалёва, і
Першы сапраўды галявы небяспечны момант быў у футбольнага клуба Нёман. Бачым мы там ужо ўсе гэты мяч забіць у браму і Мікіта Мікрасаў у адборы, але ўсё ў межах правіл. Зноў падача. І зноў не можа сустрэцца з мячом Максім Яблонскі. Рыхтуе зноў закід Жукоўскі на далёкую стойку. Другім тэмпам Васіліў стрэл. І вышэй за браму ідзе мяч. І скончым мы з гэтым матчам. Вось становішча. Менавіта б'юць. Вось якая цікавая камбінацыя футбольнага клуба Нёман. Пакінулі мяч Валерыю Жукоўскаму. Пайшоў стрэл па браме, але ўсё ж такі вышэй мяч. Трэба адзначыць, што дастаткова жорсткі абаронца Лягчылін у апошнім сезоне атрымаў одну чырвоную картку, 7 жоўтых у чэмпіянаце. Выдаліўся ён ўжо на 20. Ужо нават не кажучы пра тое, каб зраўняць лік. І вось сканчвае Антон Лашук гэтую гульню з лікам 2-0 на сваім стадыёне. Перамагае футбольны клуб Гомель упершыню з 2013 года. Перамагае у матчы з футбольным клубам Нёман і атрымлівае 7 пунктаў у турнірнай табліцы.